Здорово, я Яўген, і сёння я вам раскажу, як расстацца з дзяўчынай. Як кінуць дзяўчыну? Злыдзень, ты мне абрыдла. Я думаю, табе трэба ісці. Бухгалтар. Так, я тут подлічыў, і я цябе больш не кахаю. Прабач, але ты вельмі благая інвестыцыя. На хайпе. Эшкере, скры, я цябе больш не кахаю. Падман. Ляді, саладуха. Мессенджер. О, Бобик, что ты? Ой, что это у тебя? Поведомление мне? Я тебе кидаю, лол. Звонок. О, здорово, почекай, телефонуюсь. А, яшчэ мы расстаемся. А, так, здорово. Бабуля померла. Окей. Так, про што мы ўвогуле? Літара Т. Што гэта? Ты што робіш? Гэта што ўвогуле? Крокодил. Схованы сэнс. Вось уяві сабе оршу, і што яна знікла. І нашыя стасункі ў оршы. Так што нашых стасункаў таксама няма. Калі хочаце даведацца пра яшчэ больш спосабаў, падпісвайцеся на канал. Можаце нават і сяброў запрасіць. А калі гэтым відэа не падзеліцеся, то вас кінуць ужо заўтра. Скора побачымся, люблю ўсіх. Неперакладальная гульня слоў. Гэта я каментаваць не буду.